Вітаю вас, паважаныя гледачы. Сёння ў праграме «Святыні Беларусі» мы наведаем старажытны горад Ліду. Раскажам пра касцёл узвышэння Святога Крыжа Фарны, помнік архітэктуры 18 стагоддзя. Святыня знаходзіцца ў цэнтры горада на гістарычнай Віленскай вуліцы, твор архітэктуры віленскага барока, аб'ект дзяржаўнага спісу гісторыка-культурных каштоўнасцяў Рэспублікі Беларусь. У 2023 годзе гораду споўнілася 700 год. Назва горада паходзіць ад балтыйскага тэрміна, блізкага да славянскага ляда, што азначае высечка, участак, расчышчаны ад лесу. Гістарычныя крыніцы кажуць 11-13 стагоддзя. Праўдападобна, горад Ліда паўстаў як абарончае паселішча, це польска-літоўскае пагранічча, а пазней, дзесьці ўжо з 13 стагоддзя, пачаткі 14 стагоддзя, можам канкрэтна казаць аб Лідзе як паселішчы, звязана гэта ў першую чаргу з будаваннем лідскага замку, які таксама спаўняе сваю функцыю як абарончай рэзідэнцыі княжацкіх войскаў, князя Гедыміна. Тых часоў мы можам казаць пра Ліду як пра горад. Паступова ўзнікае, развіваецца, пачынае будавацца. У 14-16 стагоддзях у замку адбываліся падзеі міжнароднага значэння. Тут кароль Ягайла з маладой жонкай Соф'яй Гальшанскай і вялікі князь Вітаў у лютым 1422 года прымалі пасла папы Марціна V нунцыя Антонія Зена. Тут у чэрвені 1506-го сабраліся найбуйнейшыя ліцвінскія магнаты на сейм з каралём і вялікім князем Аляксандрам і яго жонкай Аленай Іанаўнай. У 1659 годзе да замка падступілі войскі Івана Хаванскага з гарматамі і ўзялі яго. З гэтага моманту замак паступова разбураўся, ператварыўшыся ў краявую гістарычную славутасць. Амаль канчаткова замак разбурыўся летам 1794 года. У пачатку 20 стагоддзя былі выкананы некаторыя ўмацавальныя працы. Аднак паўнавартасная рэстаўрацыя замка прайшла зусім нядаўна, у 2010-м. У гэты горад, у гэтую мясціну прыязджаюць францішканскія місіянеры, айцы-францішкане. Гэта нейкіх гістарычных звестак, дакументальных звестак, якія б гэта пацвердзілі, на жаль, не захавалася. Але даследуючы іншыя гістарычныя крыніцы і падзеі, гэта было цалкам праўдападобна, таму што захаваліся звесткі аб тым, што у князя Гедыміна, у ягонай канцылярыі, ужо на той час працавалі манахі-францішкане. Ён меў добрыя кантакты з імі і пісаў, запрашаючы, каб на яго землі, у яго княства прыязджалі працаваць манахі, якія добра размаўляюць на мясцовай мове. Калі іх запрасілі ў Ліду, то ўжо Ліда павінна была быць не грамадным горадам, вядома, але па сярэднявечным меркам даволі ўжо значным паселішчам, якія маглі прыехаць працаваць манахі-місіянеры. Адсюль таксама ёсць звесткі, то едучы на тэрыторыю сённяшняй Ліды, яны з мястэчка Візны на тэрыторыі сучаснай Польшы ўзялі з сабой вобраз Маці Божай Ружанцовай, якая пазней будзе ўспрымацца як вобраз цудоўны. Калі прыехалі сюды францішкане, на жаль, іхная гісторыя тут скончылася вельмі сумна. Праз некалькі гадоў яны былі забітыя, і вось такія сталыя кантакты з каталіцтвам, з хрысціянствам на гэтых землях на некаторы час спыніліся. Узнавіліся гэтыя кантакты пад уплывам гістарычных падзей, звязаных з Крэўскай уніяй і з выбраннем на прастол польскага князя Ягайлы. Адбыўся так званы хрост Літвы. Засноўваюцца новыя парафіі на тэрыторыі сучаснай Беларусі, адна з іх у Лідзе ў 1397 годзе. З гэтага моманту пачынаецца гісторыя парафіі ўзвышэння Святога Крыжа. На працягу гісторыі яна насіла розныя тытулы. Першы касцёл быў пабудаваны, як толькі паўстае парафія. І літаральна праз некалькі год будуецца невялікі драўляны касцёл. Лёс
Лёс гэтага касцёла склаўся трагічна, як і лёс першых манахаў-францысканцаў, якія прыбылі на гэтыя землі. Вядома, што пасля нападу крыжакоў касцёл будаваўся на падзамшы, недалёка ад самога Лідскага замка. Асада замка, ваенныя падзеі і касцёл цалкам знішчаны. Праз некаторы час адбудоўваецца зноў жа драўляны касцёл. І яго лёс такі самы, толькі з розніцай у тым, што яго спаліў ужо смаленскі князь Юрый Святаславович. Жыхарам Ліды зноў жа трэба пачынаць сваю гісторыю нанова, пачынаць трэба адбудоўваць сваю святыню. Зноў жа трэці касцёл па ліку будуецца ўжо зноў жа драўляны на гэтых жа тэрыторыях. Па гэтым якіх-небудзь гістарычных звестак альбо матэрыялаў з пачатку 15 стагоддзя чи канца 14 стагоддзя мы не можам у лідскай фары знайсці, ў лідскім касцёле не можам знайсці, бо самі можаце выбразіць, за некалькі дзесяцігоддзяў 3 касцёлы было спалена, і, вядома, маёмасць немагчыма было уратаваць па-за невялічкімі выключэннямі. І адно з такіх выключэнняў праўдападобна і з'яўляецца вобраз Маці Божай, якая больш-менш у тым часе ўжо шануецца, яе культ адзначаецца, вобраз гэтай Маці Божай. 16 стагоддзе – гэта час росквіту Ліды. 1590 год, Ліда атрымлівае магдыбургскае права, расце, паўстаюць не толькі каталіцкія касцёлы, але і праваслаўныя святыні, сінагога фундуецца каралямі таго часу. Вось горад расце, развіваецца, умацоўваецца, становіцца паступова даволі значным цэнтрам. Але, на жаль, Ліда, паколькі яна больш-менш добрым геаграфічным становішчы знаходзіцца, то ўвесь час адбываюцца канфлікты, войны і знішчэнні. Наступны этап гісторыі гэтай парафіі, гэтай мясцовасці – гэта год 1664. Каталіцкая святыня, пабудаваная ў 4-й раз, зноў жа спаліваецца. Адбудоўваецца нанова, і гэты касцёл праіснуе амаль 100 гадоў. І ў цэнтральным алтары касцёла, як кажуць гістарычныя звесткі, будзе знаходзіцца вобраз Маці Божай Ружанцовай. Той самы цудоўны абраз, прывезены францішканамі. Пробашчам новага касцёла ўжо ў першай палове 18 стагоддзя стаў ксёндз Міхал Зінкевіч, які пасля прызначэння ўжо праз некалькі гадоў стаў біскупам віленскім. Будучы лідскім пробашчам, ён вырашае, што трэба драўляны касцёл перабудаваць у мураваны. Дзякуючы яго фундацыі паўстае менавіта касцёл Узвышэння Святога Крыжа, які існуе і сёння. У 1765 годзе сам Міхал Зінкевіч толькі фундатар, а ягоны пляменнік Томаш Зінкевіч, таксама віленскі біскуп, кіруе будаўніцтвам лідскай фары. Будаўніцтва доўжыцца на працягу 5 гадоў, з 1765 да 1770. Гэта вельмі хутка для таго часу. А драўляны касцёл, які стаяў паблізу, разабралі. Дакументальныя звесткі кажуць, што дрэва будынка было яшчэ добрае, і яго ахвяравалі на будаўніцтва праваслаўнай царквы. Міхал Зінкевіч напісаў у сваім тэстаменце адносна таго, хто павінен быць архітэктарам касцёла. І ён прапанаваў, каб знакаміты на той час архітэктар Глаўбіц быў адказным за праект гэтай святыні. Йоган Крыштаф Глаўбіц – стваральнік і найбуйнейшы прадстаўнік віленскага барока, адзін з найбольш запатрабаваных архітэктараў Вялікага княства Літоўскага сярэдзіны 18 стагоддзя. Глаўбіц працаваў над рэканструкцыяй базільянскага кафедральнага сабора Святой Сафіі ў Полацку. Верагодна, самая высокая і самая вялікая па сваіх памерах барочнае збудаванне Беларусі. Яго пабудовам уласцівыя хупавасць, формаў і дэкаратыўнасць. Яркая асаблівасць створанага Глаўбіцам стылю – дзве, як правіла, высокія і лёгкія вежы галоўнага фасада з ярусамі, па-рознаму упрыгожанымі. Уся справа яшчэ была ў тым, што гэтая святыня у сваім
першым плане мела вежы. Сёння мы бачым, што іх няма. І, як не дзіўна гэта выглядае, хоць гэтая святыня і была пабудавана даволі хутка, але ўжо літаральна праз некалькі гадоў яна патрабавала рамонту. Было цэлае даследаванне, чаму так. Магчыма, будаўнічыя выкарыстоўвалі не заўсёды якасныя матэрыялы. Магчыма, былі нейкія пралікі ў архітэктурным плане. Аднак вежы, якія стаялі, яны пачалі ўжо вельмі хутка пакрывацца трэшчынамі, і трэба было нешта ўжо рабіць. І літаральна праз некалькі год пачалася грунтоўная рэканструкцыя, перабудова фарнага касцёла, якая закончылася з перарывамі, з рознага роду зменамі дзесьці ў 1792 годзе. І вось фарны касцёл пачаў выглядаць ужо ў той форме, якую мы яе сёння бачым. Зніклі вежы, амаль поўнасцю быў перабудаваны фасад. Адбыліся некаторыя аздобныя змены ўнутры і на фасадзе святыні. Са старога касцёла былі перанесены ў фарны новы мураваны касцёл многія рэчы. У першую чаргу абразы ў алтарах, іх было нашмат больш, чым цяпер. У цэнтральным алтары заняў месца абраз Маці Божай. Трошкі пазней у парафіі з'явіўся цудоўны арган. Касцёльная тэрыторыя была агароджана цаглянай агароджай з барочнымі варотамі. На вуліцу вялі вароты з двумя бакавымі брамкамі. На паўночнай палове касцёльнага цвінтара размяшчаліся могілкі. Каля касцёла знаходзілася два каменныя шпіталі з гонтавымі дахамі з печным ацяпленнем, у якіх размяшчалася да 17 чалавек. Лёс гэтай мураванай святыні, можна сказаць, шчаслівы. Касцёл не зачыняўся, не перабудоўваўся ў памяшканне іншага прызначэння, вытрымаў дзве сусветныя вайны. За мінулыя 250 гадоў страціў толькі дзве лёгкія вежы. Калі казаць пра архітэктуру касцёла, гэта трохнефавая дзвюхвежавая базіліка з прастакутнай апсідай і бакавымі нізкімі закрысціямі, накрытая двухсхільным чарапічным дахам з вальмамі над апсідай. Галоўны фасад завяршаецца фігурным шчытом з трыкутным франтонам, падзяляецца слаістымі пілястрамі. Яны разам з высокімі аркавымі аконнымі праёмамі ў роўных ліштвах ствараюць рытміку бакавых фасадаў з вытанчана прафіляваным антаблементам. Унутры цэнтральны неф апярэзваецца падзеленым антаблементам і перакрываецца разам з алтарнай часткай цыліндрычным скляпеннем з распалубкамі. Бакавыя цыліндрычнымі на папружных арках, закрысці роўнай столлю на падугах. Інтэр'ер аздабляе фрэскавая размалёўка скляпенняў, сцен, аконных адхілаў, скульптура і арнаментальная лепка. У касцёле 3 стукавыя алтары, над уваходам хоры. З двух бакоў галоўнага алтара стаяць вялікія фігуры апосталаў Пятра і Паўла. Вядома, гэта стаўпы хрысціянства, стаўпы касцёла. Бліжэй да абразу з крыжом стаяць Марыя і святы апостал Ян. Вось гэта такая тыповая, добра зразумелая біблейская кампазіцыя, якая паказвае сімволіка, якая паказвае і падставы, і фундамент касцёла, і паказвае, што цэнтрам хрысціянства з'яўляецца Христос, асабліва ягоная таямніца смерці і асабліва ў васкрасенне. Вось гэта галоўны алтар. Бакавыя алтары таксама займаюць сваё адпаведнае месца. Хацелася б, можа, звярнуць асаблівым чынам на адзін з гэтых бакавых алтароў, дзе знаходзіцца выява Маці Божай Вастрабрамскай, вельмі цікавы вобраз. Ён не стары, гэты вобраз, першая палова 19 стагоддзя, але выява Маці Божай Вастрабрамскай была вельмі распаўсюджана амаль па ўсіх касцёлах тагачаснай віленскай дыяцэзіі. І
гэты вобраз павінен быў быць захаваны ў кожным касцёле, ці сам вобраз дзесьці на сцяне вісеў, ці асобны алтар для яго быў падрыхтаваны. Звязана было з вялікім культам Маці Божай Вострабрамскай, Маці Божай міласэрнасці. Тым больш, што з Вільны да Ліды невялікая адлегласць, там некалькі літаральна дзесяткаў кіламетраў, паэтаму шматлікія пілігрымкі, напэўна, і шматлікая колькасць жыхароў Ліды так ці інакш адведвала вострую браму. І, безумоўна, адметны і вельмі шанаваны гэта старадаўні абраз Маці Божай Ружанцовай, вядомы далёка за межамі Лідчыны. Сёння яго называюць абразом Маці Божай Лідскай. Гэта менавіта той абраз 14 стагоддзя Маці Божай Ружанцовай. Святыні дасканала вывучалі гісторыкі і мастацтвазнаўцы. Яна прызнана унікальнай гістарычнай каштоўнасцю нашай краіны. Вообще в развернутой иконографии, как правило, изображается святой Доминик, который стоит коленопреклоненный перед Девой Марией и младенцем, сидящими на троне. Он получает нитку бус, четки, из рук либо Марии, либо младенца Христа. Летописцы ордена рассказывали, что Дева Мария явилась ему и подарила гирлянду бус, которую он назвал «розовая корона Мадонны». В Средневековье было традицией, чтобы крепостной дарил своему хозяину венок из роз в знак своего почтения. Отсюда, возможно, и происхождение названия четок – розарий. В искусстве самый ранний тип Девы Марии четок, Девы Марии Розария, можно встретить в конце 15 века. Богоматерь изображена в обрамлении мандорлы, образованной из роз. В ней каждый 11-й цветок больше, чем остальные, как это у бусин четок. То же самое делает и Иисус, изображенный с державой на коленях. Образы Богоматери и младенца Христа коронованы. Следует отметить, что подобная иконография получает широкое распространение на землях Белоруссии 17-18 веков. Гэта абраз, які захаваўся і перадаваўся з розных касцёлаў лідскай парафіі. Вернікі лічаць, што гэта знак, які паказвае нашу лучнасць з тымі святынямі мінулага і з тымі вернікамі, якія нам папярэднічалі, якія маліліся, можа не ў гэтым канкрэтным месцы, магчыма, дзесьці паблізу стаяў касцёл, але менавіта гэтаму абразу Маці Божай Ружанцовай, якая дайшла да нас праз стагоддзі. Калісьці была кніга цудаў, якая, на жаль, не захавалася, але ад часоў сярэднявечча быў захаваны культ Маці Божай Лідскай. На іконе заўсёды было шмат вотаў. Воты – так званыя ахвяры людзей у духу ўдзячнасці, нейкія рэчы, якія прыносілі ахвяруючы Маці Божай, як знак падзякі за цуды, якія былі здзейснены ў жыцці той ці іншай асобы. У савецкі час касцёл не зачыняўся. Былі вядома некаторыя абмежаванні, якія датычылі тэрыторыі ўсёй сучаснай Беларусі. Пасля закрыцця 2 каталіцкіх манастыроў у Лідзе мясцовая фара па сутнасці пераўтварылася ў адзіны каталіцкі цэнтр горада. Дабудовы, перабудовы, рамонты адбываліся ў 19 стагоддзі, і на пачатку 19 стагоддзя касцёл функцыянаваў так, як належыць. Існавала плябанія, шпіталь, невялічкая школа. У гісторыі касцёла ўзвіжання Святога Крыжа нельга не ўспомніць постаць шматгадовага лідскага пробашча каноніка віленскага ксяндза Гіпаліта Баярунца, які быў ардынарыем віленскім, накіраваным у Ліду ў 1922 годзе. І вось ён быў і інспектарам школы, і асноўным катэхізатарам. Гэта святар, які працаваў тут аж да заканчэння, амаль да заканчэння Другой сусветнай вайны. Некалькі дзесяцігоддзяў ён прысвяціў гэтай фары, быў шанаваным, вельмі аўтарытэтным святаром, дзеканам. Фарная парафія. Парафія гэтага касцёла на той момант была вельмі вялікая. Яна займала дзесьці 25 на 25 кіламетраў. Гэта быў момант такога адраджэння духоўнага, рэлігійнага жыцця. Напрыканцы Другой сусветнай вайны ксёндз Гіпаліт Баярунец памірае.
Некалькі святароў лідскай епархіі былі расстраляны немцамі за дапамогу партызанам і яўрэям. На ягонае месца прыходзіць працаваць таксама вельмі знакавая фігура, важны святар для лідскай фары ксёндз Станіслаў Ролік. Цікавае жыццё в гэтай постаці, увогуле цікавая біяграфія. І ў ліпені 1939 года, можам сабе выбраць, у ліпені за некалькі месяцаў да пачатку вайны быў прысланы ў піярскую гімназію, гандлёвую гімназію, часова на год ці на некалькі месяцаў, каб выкладаць польскую мову. Ён прыехаў, па сутнасці, на замену святара, які выязджаў, каб прадаўжаць сваю вучобу дзесьці там, в універсітэце. І гэты святар яшчэ не ведаў аб тым, што застанецца ў гэтым горадзе, з невялічкім перарывам застанецца ў гэтым горадзе на 57 гадоў. Ён тут і памёр. Це адзіны святар, які пахаваны пад сценамі лідскай фары. Калі ён памёр, людзі самі паўплывалі на тое, каб ён быў пахаваны тут. І ўсе часы савецкай гісторыі гэты святар тут працаваў. У 1996 годзе захаваліся маса гістарычных звестак, каб ім захавалася. Таму што яшчэ жывое, дзякаваць Богу, хоць ужо менш, але яшчэ ёсць пакаленне тых, хто быў сведкамі, хто з ім супрацоўнічаў, хто з ім разам у гэтай святыні маліўся. Ён вярнуўся сюды пасля смерці Хіпаліта Баярунца. Калі закрылі піярскую гімназію, ён дапамагаў ксяндзу Баярунцу тут працаваць. Яму было 36 гадоў на той момант. Це быў малады святар. І пасля яго смерці ён прыходзіць у лідскую фару, бо яна засталася без святара. І з 51 года, калі ўжо ён становіцца афіцыйна пробашчам лідскай фары, ён пачынае тут працаваць. Цяжкія былі ўмовы ягонай працы. Адразу пасля вайны, адразу пасля функцыянавання савецкай улады пачынаюцца пераследы. Святарам абмяжоўваецца душпастырская дзейнасць, толькі выключна мурамі касцёла. Аб някай там грамадска-рэлігійнай дзейнасці ўвогуле мовы не ідзе. Падрыхтоўка людзей да прыняцця святых сакраментаў, споведзі, святой камуніі пераходзіць на ўзровень падпольнай падрыхтоўкі. Позна вечарам у цёмным касцёле прыводзілі сваіх дзяцей за руку і там пры выключаным свеце, трымаючы ў руках толькі свечку, яны прыступалі да святой споведзі. Ён разам з парафіянамі мужна бараніў гэты касцёл. Маса людзей, якія адклікнуліся падчас святаў, ён сам аб гэтым піша, асабліва Вялікадня ці Божага нараджэння, фара была перапоўнена. Нельга было нават сюды ўвайсці. І вось яны баранілі гэтага святара, і так сталася, што касцёл не быў знішчаны. Хоць былі спробы яго ўзарваць, былі спробы, прынамсі, тэарэтычныя, каб нейкім чынам цэнтр горада ад нейкага праяўлення рэлігійнай будоўлі знішчыць. Дзякаваць Богу, гэта не ўдалося. Фара была абаронена. Былі людзі, якія ездзілі, нават у Маскву нават ездзілі, да ўпаўнаважаных па справах рэлігіі, баронячы нашай святыні. Так што вялікая заслуга гэтага святара, але разам і парафіянаў. Па ўспамінах верніка ўжо ў 1989 пачаліся добрыя змены для рэлігійнага жыцця касцёла Узвіжання Святога Крыжа і ўсёй лідскай парафіі. І вось наступае так званы рэнесанс каталіцтва, духоўнага рэлігійнага жыцця на гэтых тэрыторыях. Вяртаюцца айцыпіяры, працуюць разам з ксяндзом Станіславам Ролікам, які ўжо на той момант вельмі старэнькі, але да самай смерці праходзіць і адпраўляе святую імшу. Наладжваецца катэхізацыя, урокі рэлігіі, розныя іншыя акцыі, спатканні з моладдзю, з'езды моладзі, іншае. Нармальнае парафіяльнае жыццё распачынаецца і прадаўжаецца па сённяшні дзень. Фарная парафія функцыянуе так па сённяшні дзень. Значэнне гэтай парафіі сапраўды для Ліды фара з'яўляецца духоўным цэнтрам. Такой старой святыні, такой, як часамі людзі кажуць, намоленай, з такой гісторыяй духоўнай у Лідзе няма.
Усіх, хто наведвае лідскую фару, незалежна ад рэлігійнага веравызнання, уражваюць не толькі прыгажосць і гарманічнасць касцёла, гучанне аргана, але і цудоўная духоўная атмасфера. На доўгі час у памяці застаецца адчуванне велічы і намоленасці гэтага святога месца. Не пашкадуйце часу, наведайце старажытную Ліду, зазірніце ў касцёл узвышэння святого крыжа і дазвольце Богу дакрануцца вашага сэрца. Хараство і духоўная атмасфера святыні не пакіне вас абыякавымі. До новых сустрэч!